Державные СМИ умацоўваюць сваю пазіцыю. Закрытыя сацдаследаванні паказалі рост долі штотыднёвага выкарыстання беларускіх і расійскіх дзяржаўных СМІ сярод тых, хто раней аддаваў перавагу так званым незалежным медыям. У 2022 годзе 47% апрошаных паказалі, што атрымліваюць інфармацыю з тэлебачання, што на 14% вышэй, чым годам раней. Дадзеныя закрытага сацдаследавання, праведзенага забароненай у Беларусі структурай, агучыў старшыня белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсманд. Атрыманая за мяжы статыстыка пацвярджае таксама той факт, што беларускае насельніцтва падтрымлівае свайго прэзідэнта Александра Лукашэнка.